Хаім Вейцман. Імя гэтага чалавека вядома ва ўсім свеце. Першы прэзідэнт Ізраіля, выбітны палітычны і грамадскі дзеяч, вучоны-хімік. Хаім Вейцман свае дзіцячыя і юнацкія гады правёў на Берасцейшчыне. У гэтыя дні на Палесе ушановуюць памяць аб земляку, з дня нараджэння якога споўнілася 140 гадоў. Свае першыя крокі будучы першы прэзідэнт Ізраіля зрабіў у вёсцы Моталь Іванаўскага раёна. Тут у шматдзетнай яўрэйскай сям'і ён нарадзіўся, тут жа правёў дзіцячыя гады. Юнацтва Хаім Вейцман сустрэў у Пінску, навучэнцам рэальнага вучылішча. 11-летним мальчиком он приехал к нам в Пинск и учился в этом училище. Это было реальное училище. Здесь основная программа была 6-летняя, а 7-й класс был химический. У нас сохранился дом, где жил Хаим Вейцман. Он жил у фабриканта Лурье. И для того, чтобы, ну скажем так, родителям меньше было платить за жилье там, он репетировал детей этого фабриканта. Менавіта ў Пінску Хаім Вейцман захапіўся хіміяй і працягвае займацца ёю ўсё жыццё, сумяшчаючы з палітыкай. У лютым 1949-го Хаім Вейцман быў абраны першым прэзідэнтам маладой дзяржавы Ізраіль. Памяць аб знакамітым земляку пінчане беражліва захоўваюць і перадаюць нашчадкам. Наша община решила к этой знаменательной дате провести ряд мероприятий. Мы рассказывали о его жизни, о его достижениях, запланировали открытие доски. Марія Кобец, Марія Вячорка, Александр Дьяченко, областные новины, Пинск.